милости Божию ты почуй, я голос клича нас, хай сын сердце переменить наши в гэты час. Зробите, что вам каже сын, увособьте верующим, Слово Божие хай стане телом кожним з нас. Зробите, что вам каже сын, увособьте верующим, Слово Божие хай стане телом кожним з нас. Зробите, что вам каже сын, увособьте верующим, Слово Божие хай стане телом кожним з нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Pan z wami. Z duchem Twoim. Panie, daj pomierny wieczny odpoczynek i przyjmij ich u Twoje światło. Гэтымі словамі антыфона на ўваход пачнем святой імшу, падчас якой будзем даручаць Божай міласэрнасці тых, хто папярэдзіў нас да небеснай айчыны, хто дарагі нашаму сэрцу, а чые імёна і прозвішча будзем успамінаць у гэтай імшы складковай. Будзем маліцца за памерлых, Шчыкно Генрыка ў 15-ю гадавіну смерці, за Тэресу, за Жаброўскага Яна ў 6 месяцы па смерці, Антоній Семенюк, 7-я гадаўвіна, Тимофей, Аполлонія, Русікевич, Амелія, 7-я гадавіна смерці, Павел, Мафіны, Ян, Клавдія, Сосновская Галина, Франц, Шукілович Франц, Мацкойц Ян Юзеф, памерлая Мінчук, сям'і Шиманскіх, сям'і Яцукевич, Юшковских, сям'і Антонович, Загавалка Дашчинских, за Галену Герман і за душу чисту терпячая, Кузьменкова Вікторія, Степан, Бернатович Михал, Станислава Город, Людмила Шарох, Татьяна Якель, Николай Крайник, Александр Великород, Кристина Ягела, Шильков Владимир, померла сям'ї Мордас, Галена Юзеф, Леокадія Івашка, 3-я гадавіна смерті, Геннадій Норка, Вітальд Потребка, Треймак Данута, Тамара, Гапон Ірена, Миржиевская Ядвига, Каханская Галина, Волыня Ян, 50-я гадавіна смерти, Михаловская Нина, 4-я гадавіна смерти, Ядвига Горлукович, 9 месяцев по смерти, Нина Игнаций Манчак, померла сям'ї Скуба, Нина Генрик Числав, Люкович Владислава Юрий, Мицкевич Тереса Числав, Виктор Федорович Дмитрий Островка, Вера Франтишек сям'ї Левковских, Виктор Михневич, Станислав Винцелович, Збігнєв Мария Александра, Чеслав Кашчец, Бернат Зофія Масальскія, Юзефа Станкевич, Юзеф Ордаш, Станислав Ядвіга Вінцелович і усіх, хто потребує нашої молитовної допомоги,
каб дзякуючы нашай супольнай малітве і ахверы Езуса Хрыста яны атрымалі радасць пребывання сярод збаўлёных у небе. А мы на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа Творца і Адкупіцель усяго чалавецтва, выслухай нашы малітвы за Тваіх слугаў і прабачым усе правіны. Няхай яны спазнаюць Тваю міласэрнасць, якой заўсёды прагнулі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание другого послания святого апостола Павла до Початок послания святого апостола Павла до римлянам. Павел, слуга Езуса, покликанный апостол, выбранный деле добровестя Божого, якое Бог перед гэтым абяцаў праз прарокаў сваіх у святых пісаннях, праз сына ягонага, які цэлым паходзіў з роду Давіда і які адкрыўся як сын Божы у моцы, паводле Духа Святасці, праз воскресення з мёртвых, праз Езуса Хрыста, Пана нашага, праз якога мы атрымалі ласку і апостальства, каб у імя ягонае зрабіць паслухмянымі веры усе народы, сярод якіх і вы, пакліканыя Езусам Хрыстом. Усім, хто знаходзіцца ў Рыме, умілаваным Богам, пакліканым святым, ласка вам і спакой ад Бога, Айца нашага і Пана Езуса Хрыста. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Небесы обвещают Божию славу, небесы обвещают Божию славу, небесы обвещают Божию славу, и про справу рук Его рассказывая небосхил, день дню оповедая слово, ночь ночи открывая веды. Небесы обвещают Божую славу. Нема мовы, нема слов, але чуецца их голос. По всей земле разыходится их гук, и до межу сусвету словы ихния. Дых солнца там шатер у их. Небесы обвещают Божию славу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слово Божие живое и действенное, здольное судить думки и намеры сердца. Аллилуйя.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час, калі Езус гаварыў, адзін фарысей запрасіў яго да сябе абедаць. Ён прыйшоў і узлёг за сталом. Фарысей жа здзівіўся, што ён не абмыў рук перад абедам. Але пан сказаў яму: «Цяпер вы, фарысеі, звонку ачышчаеце кубкі і місы, а нутро ваше напоўнена драпежнасцю і злосцю. Неразумная, ці не той, хто стварыў вас, стварыў і тое, што ўнутры. Давайце лепш міласціну з таго, што ўнутры вас, тады ўсё будзе ў вас чыстае». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Просім Бога Іца усіх людзей, каб Ён ласкава глянуў на патрэбы ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў Евангелие ва ўсёй яго прастаце і глыбіні. Цябе просім. Молімся за ўсе народы, каб яны дачакаліся сапраўднага правапарадку. Цябе просім. Молімся за людзей, якія аплакваюць смерць сваіх блізкіх, каб вера ў жыццё вечнае суцяшала іх. Цябе просім. Молімся за наших блізкіх памерлых, асабліва, чые імёны і прозвішчы былі вымененыя ў гэтай імшы складковай, каб Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб нашае нутро не было напоўнена драпежнасцю і злосцю. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, прымі малітвы Тваіх вернікаў і барані нас ад усялякай небяспекі. Праз Христа Пана нашага. Дай, добрый Боже, заруй сонца бачыць, Твоёю ласкай захавай ад грэху, к Табе уздыхае маё сэрца плачыць. Дай у Твоёй сіле мне знайсці патеху, к Табе уздыхае маё сэрца плачыць. Дай у Твоёй сіле мне знайсці патеху. Табе малюся, Божа милостивый, дай мне убачить свет Твой найяснейший, Тебе самого и усе ў небе дивы, на веки вечны, Божа наймилейший. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог и Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру З з рук рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары, якія мы ахвяруем Табе за души Твоих слугаў. І як даў ім ласку хрысціянскай веры, дай так само узнагароду за тое, што яны жылі згодна з ёю, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм. угору серце,
носім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён прыносіць збаўленню свету, адраджае людзей да новага жыцця, а памерлым дае ўваскрашэнне. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хасана на вышынях, благословёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючы цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божойче усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Іца Небеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ojcze nasz, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога,
дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого Єзуса Христа. Бо Твоє володарство і моць і хвала навіки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на віру Костюла Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Аминь. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликана на вечеру Ягоною. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слова, і буде здоровлена душа моя. Будь же прославленный, Езу Христи, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус Збавца наш, як ягню покорный в свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрыты, Бога человек.
Єзу тихий і покорний серцем, моє серце прошу, супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Єзу тихий і покорний серцем, моє серце прошу, супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Молимся. Добрый Боже, выслухай наши покорные молитвы за Твоих померлых слухов. Праз гэту их веру очисти их от усіх грехов и дай им удел у вечном избавлении. Праз Христа Пана нашего. Амен. За хвилину після благословенства буде набоженство руженцове. Пан з вами. З Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амен. Тривайте у спокої Христуса. Дякуємо Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожить муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройці, Бог святий, Тобі хвала во всі віки. Коли закончиться наш шлях земний, у володарство своє прийми. Амен. Веру у Бога Отца Усемогутного, Створителя неба и земли, и в Иисуса Христа, Сына Его одиного, Пана нашего, який был зачатый от Духа Святого, народился с Девы Марии, замученный при Понским Пилате, укрыжеванный, помер и был похованный, зашел до отхлани, на третий день воскрес померлых, узашел на небо, сидеть праворуч Бога Отца Усемогутного, оттуль придя судить живых и померлых. Веру у Духа Святого, святый Костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Амен. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak była sprzed wieku, teraz i zawsze i na wieki wieczne. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego zaczatая,
Молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас від огню пекельного, проведи усе душі на небо і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Частка Różańca Świętego, bolesna tajemnica, pierwsza, молитва Jezusa u sadzie oliwnym. Jezus odeszł od ich na odległość, że kamień można dokinąć, uklęczył i modlił się, кажучи: Ojcze, коли Ty хочеш, odchyli od mnie ten kielich, ale nie moja wola, a Twoja niechaj станеться. I zjawił się jemu anioł z nieba, sucieszający jego. I strasznie pokutujący, on modlił się jeszcze больше. I był pot jegolny, bycam krople krwi, что падали на землю. Коли устał після молитви і прийшов до учнів, і он убачив, що яны заснули, змученные тугою. Отче наш, который есть у небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak była sprzed wieku, teraz zawsze i na wieki wieczne. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego zaczętая, módl się za nas, kto u Ciebie porятунку szukає. O mój Jezu, pробач nam grzechy nasze, zachowaj nas od ognia piekielnego, prowadzi usie duszy na nieba i dopomoże особливо tym, kto najbardziej potrzebna Twoja miłosierność. Tajemnica druga, biczowanie Jezusa. Каже їм Пілат: а що мені робити з Єзусом, якого зовуть Христом? Кажуть усі: нехай буде укрижований. Пілат, убачивши, що нічого не допомагає, а хвилювання узростає, узяв воду і обмив руки перед людьми, кажучи: не виноватий я у этой крові, глядите самі. І весь народ сказав: кров його на нас і на дітях наших. Wtedy Pilat wziął Jezusa i biczował Jego. Ojcze nasz,
Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки маем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, на веки вечная. Аминь. Мария без греху першородного зачата, молись за нас, кто у тебя поратунку шукая. Прабач нам грехи наши, захавай нас от огню пекельного, провядзі усе души на небо и дапамажы асабліва тым, кто найбольш потребна твоя милосердие. Таемница третья. Укоронование Иисуса тернем. Тады жаўнеры наместника, завеўшы Иисуса у преторию, собрали каля яго целую когорту, распранули его и накинули на его червоный плащ, спляли вянок з терня и усклали ему на голову, и дали ему правую руку тростину. Становячися перед ім на колені, насміхалися з його, кажучи: «Вітай, король юдейський!» І плевали на його, брали тростину и били его по голове. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлений плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго, Єсус. Хвала і Отцу, і Сину, і Духу Святому, як була спред веку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без граху першородного зачатая, молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас від огню пекельного, проведи усі душі на небо і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця четвертая. Езус несе крыш на гору Кальварийскую. А коли вы смели, зняли з Его плащ и опранули у одене Егоное, повели Его на укрыжование. Коли повели Его, схопили нейкого Симона Киринейца, який вертався з поля і усклали на Его крыш, каб нес за Езусом. И шло за им великое множество людей и женщин, якія плакали і голосили по ім. А Єзус звернувся до їх і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачьте по мне, а плачьте по собі і по дітях ваших. Отче наш, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен.
Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Без греху першородного зачат. Молися за нас, хто у Тебя поратунку шукає. Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи усе души на небо и допоможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таємниця 5. Укрыжование и смерть Иисуса. И несучи на себе крыж, Ён вышел на место, якое называется местом черепа, по-габрэйску Голгота. Там укрыжавалі яго, а з ім двух іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеапава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў: «Жанчына, вось сын твой». Потым сказаў вучню: «Вось маці твая». І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. І было каля 6 гадзіны, і цемра ахінула ўсю зямлю аж да 9 гадзіны. Сонца зацьмілася, і заслона ў святыні разарвалася пасярэдзіне. І Езус закрычаў моцным голасам: «Ойча, у руки Твое отдаю дух мой». И, сказавши гэта, сканал. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена тими женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус.
Хвала і Отцу, і Сину, і Духу Святому. О Мария, без граху першородного зачатая, це за нас, хто Тебе душу шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, проведи уся душі до неба і допоможи особливо тим, кому найбільше потрібна Твоя милосердність. Кирія Лейсон, Христе, почуй нас. Ojcze z nieba Boża, Duchu Święty Boże, Święta Trójca, Jedyna Boża, Święta Maryja, Święta Bogorodica, Święta Panna nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie łaski Bożej, Macie miłosierności, Macie Пречистая, Маті беззаганная, Маті непорушная, Маті невинная, Маті najmilejsza, Маті najcudowniejsza, Маті dobrej rady, Маті Stworzyciela, Маті Zbawiciela, Panna najmądrzejsza, Panna chwały godna, Panna прославленная, Panna могутная, Panna ласковая, Panna верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, Róża mistyczna, wieża Dawidowa, wieża z kości slanowej, złoty domie, kauczek zapawietu, brama niebiesna, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, суцяшальница засмучених, успомога християнов, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева усіх святых, королева без граху першородного зачатая, королева у неба узятая, королева ружанця святого, королева сем'яў, королева супакою, королева Беларусі. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, даруй нам, Пані. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, вислухай нас. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, молися за нас, Святая Богородица, каб сталися мы годными обетцаний Христовых. Молимся. Просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам слухом Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не пограджай могленнем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. У Тебе, святий Юзефе, шукаем ми порятунку у нашій недолі, звертаючися по допомогу до Твоєї найсвятейшої обраниці Панни Марії, з довіром просим так само Твоєї опеки. Праз любов, яка єднала Тебе з найсвятейшою небесною допомогою у гэтым змаганнями з силами темры
І як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы касцёл Божы ад варожых нападаў і усялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёю дапамогою падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Amen. Гэты величны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Боже, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушановаць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка вечна, хай будзе вечна Езусу, чэсць і хвала, хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, честь и подяка вечна, хай буде вечна Езусу, честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление Езусу, честь и подяка вечна, хай буде вечна Езусу, честь и хвала. Ангел Панський звістував Панні Марії і поченла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas
naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bo niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.